Кожная установа рыхтуе унікальную тэматычную праграму. Сёння жадаючых правесці самы незвычайны вечар мая ў атмасферы доблесці і гонару запрасіў музей ваеннай славы. Карцінная галерэя імя Гаўрыла Вашчанкі ў пятніцу 22 мая прадставіць праект «Салодкая ноч музеяў». У праграме выстава шакаладных карцін і кулінарны паядынак пад кіраўніцтвам міжнародных экспертаў. Эстафету 23 мая падхопіць гомельскі палацава-паркавы ансамбль. Сумесна з каледжам мастацтваў імя Сакалоўскага тут рыхтуюць праграму «Арт-кола». Гасцей чакаюць музычныя перформансы і выставы народных рамёстваў. Галоўная мэта арганізатараў – паказаць сучасны патэнцыял музеяў і прыцягнуць моладзь да мастацтва. Сегодня, 18 мая, Международный день музеев, с чем я поздравляю наших коллег, это первый. Конечно, в рамках этой даты проводится данная акция. Чем удивит? Удивит разнообразием тем, потому что все наши музеи, вы знаете, они имеют определенное направление. Нужно сказать, что все музеи нашей области участвуют в этой акции, выбирают каждый свою тему, и каждый отдаленный уголок тоже остается, как говорится, в тренде, участвует в данном мероприятии. Незвычайныя лакацыі і інтэрактыўныя фарматы будуць даступныя да позняга вечара. Азнаёміцца з падрабязнай афішай усіх пляцовак можна на афіцыйных сайтах музейных устаноў.